Пачаць з прыемнага. Старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевич узнагародзіў пераможцаў конкурсу сярод сельскіх саветаў дэпутатаў і органаў тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання. Усяго 12 чалавек з усіх куткоў вобласці. Ольга Макарэвіч – мама 5 дзяцей, старэйшаму 10, а малодшаму толькі 1,5. Хатнія хлопаты не перашкодзілі ёй заняцца добраўпарадкаваннем свайго двара па вуліцы Савічы ў Пінску і прыцягнуць да добрай справы ўсіх суседзяў. Толькі ў пад'ездзе Вольгі жыве 64 дзіцяці. На премию от конкурса жыхары дома купили новый гульновый комплекс. Мы это, наверное, все ради наших детей делали, чтобы они, подражая родителям, также учились, ценили, сохраняли моральные ценности, духовные, чтобы они также приобщались к труду. И дальше им это впоследствии, когда они вырастут, они были достойными и хорошими людьми. Каб стаць лепшым, трэба быць неабыякавым. Сакрэт поспеху старасты вёскі Кустын Брэсцкага района Антаніны Казаченко. Калі ледзь было не зачынілі краму, Антаніна Іосіфаўна змагла яе адстаяць на чарзе правядзення хуткаснага інтэрнэту. У вёсцы жыве крыху больш за 100 чалавек. Кожнага яна ведае паіменна. Для того, чтобы работать с людьми, надо быть примером, конечно. Стараюсь всегда содержать приусадебный участок в порядке. Меня от ранней весны до поздней осени благоухают цветы. На парадку дня абласнога савета дэпутатаў рэалізацыя маладзёжнай палітыкі ў Брэсцкай вобласці. Выяўленне і падтрымка таленавітых і разумных дзяцей, працаўладкаванне, замацаванне маладых спецыялістаў, грамадзянска-патрыятычнае выхаванне, няпоўны пералік аспектаў, якія абмяркоўвалі дэпутаты. На рэалізацыю маладзёжных праектаў і ініцыятыў у абласным бюджэце ў мінулым годзе выдаткавалі 111 тысяч рублёў. У вобласці дзейнічае 32 маладзёжных грамадскіх аб'яднання. Каля 11 тысяч маладых людзей удзельнічаюць у самакіраванні. Сёлета пры раённых і абласных саветах дэпутатаў з'явіліся маладзёжныя парламенты. Ёсць і праблемнае поле, злачынства сярод непаўналетніх, прафарыентацыя, далучэнне да працоўнай дзейнасці. Самый большой бич, который можно обозначить при реализации любой деятельности, это не только касается гражданско-патриотической направленности деятельности по гражданско-патриотическому воспитанию, это формальный подход. Говорить об справах дзяржаўных, але на одной мове з моладдзю. Галоўны прыярытэт у працы. Зараз абмяркоўваецца праект інтэрнэт-рэсурсу, сайта або мабільнага дадатка, дзе ў рэжыме анонс будзе размяшчацца актуальная інфармацыя аб усіх маладзёжных мерапрыемствах у вобласці. Крысціна Протасавіцкая, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».